Камін-аут. Калі вы думаеце, нібыта наш канал русафобскі, значыць вы хутчэй за ўсё не слухалі лекцыю амерыканскага гісторыка Тимоти Снайдера пра Беларусь. Сапраўдная русафобія, яна вось там. Пра маскавітаў як падсцілку арды, немку царыцу Екацярыну, якая забіла свайго мужа немца, абсурднасць расійскай гісторыі наогул. Але Снайдеру можна, ён прафесар цэлага Ельскага універсітэту. Хаця, магчыма, ён таксама глядзіць канал «Загляне сонца» і натхняецца. Наш гістарычны рэдактар уважліва паглядзеў, паслухаў тую лекцыю і распавёў, што там самае важнае, а ў якіх момантах прафесар малайчына, а ў якіх, магчыма, і памыляецца. Паехалі глядзець. На гэтым канале ўжо шмат разоў казалася пра важнасць ведання гісторыі, без якога даволі цяжка жыць спакойна і планаваць упэўненую будучыню. Таму давайце крыху стопнемся і я прэзентую вам самы лагічны красовер у гісторыі ўсяго беларускага ютуба. Бо зараз распавяду пра праграму «Гісторыя» ЕГУ, Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Чыста тэхнічна, гэта бакалаўрэат, 4 гады, 8 семестраў. Мова навучання беларуская, руская, ангельская. Для студэнтаў праграмы прадугледжаны стыпендыі, без іспытаў, толькі з умовай. У фокусе ўсходняя і цэнтральная Еўропа, а таксама балтыйскі рэгіён. У ЕГУ прапаноўваюць спалучэнне ведаў рэгіянальнай гісторыі ў агульнаеўрапейскім і глобальных кантэкстах, з асаблівай увагай да практычнай працы гісторыка-даследчыка. Ёсць курсы па палітычнай, нацыянальнай, культурнай, лічбавай і экалагічнай гісторыі. У праграме гендерныя даследаванні, праца з публічнай гісторыі і выязныя курсы, што вельмі важна. А яшчэ навучанне дае унікальную магчымасць, а менавіта курс па глобальнай гісторыі з удзелам 25 універсітэтаў свету пад кіраўніцтвам прафесара Прынстонскага універсітэта Джэремі Адельмана. Памятаем, гісторыя – падмурак нацыянальнага гонару. А нам, беларусам, ёсць чым ганарыцца. Падрабязней пра праграму і паступлення па спасылцы ў апісанні гэтага відоса. А мы давайце працягнем яго глядзець. Тимоти Снайдер – амерыканскі гісторык. Гэта не значыць, што на яго трэба там маліцца, што ён усё ведае і гэтак далей. Але Снайдер вельмі важны спікер. Шмат у чым ад таго, што ён кажа, залежыць майндсет жыхароў захада па беларускім пытанні, а таксама рашэнні, якія прымаюць тамашнія палітыкі. Снайдер не спец чыста па Беларусі і ейнай гісторыі. Ягоная спецыялізацыя ўсходняя Еўропа была рэч паспалітая, то бок Польшча, Украіна, Беларусь, Літва. Рэгіён цікавы навукоўцу як кацёл нацыяналізму, бо тут шмат гістарычных канфліктаў, супярэчнасцяў і наслаенняў. Канешне, у большасці амерыканцы пра ўсе нашы справы бадай нічога не ведаюць, нават адукаваныя. Беларусь у лепшым выпадку у іхнай гісторыі асацыюецца з халакостам, то бок тэрыторыі, на якой жылі габрэі, а іх, на жаль, пазабівалі. Ну а ў астатнім расійскі скотны двор, дзе зараз кіруе і пануе Лукашенка. На жаль. Снайдер даводзіць, што ў Беларусі доўгая і цікавая гісторыя, што прыемна, што мы спрадвечна уключаны ў еўрапейскую цывілізацыю. Ну і разважае, як з гісторыі вырастае палітыка. Вельмі цікава. Для дыктатараў Снайдер, называе іх аўтакраты, гісторыя не проста любімая цацка, але дзіўная камбінацыя замарожанага мінулага і адмаўлення будучыні. Схема насамрэч вельмі простая. Выбіраеш сабе ў мінулым любімы момант, самы топавы, робіш выгляд, што ўсяго астатняга не існавала, і з гэтага самага моманту выводзіш сваю легітымнасць і права кіраваць гэтай краінай вечна. Для Пуціна, напрыклад, такі момант – гэта хрост Русі, 988 год, бо тады нібыта нараджаецца трыадзіны рускі народ. Расія, Украіна, Беларусь. То бок, ягоны народ. І любая спроба гэты народ раз'яднаць – гэта злачынства. Ну, злачынства ў дужках. Снайдер увесь час падкрэслена троліць расійскія наратывы і нагадвае, што Уладзімір, не Пуцін, а той, які хрусціцель Русі, не проста забойца, гвалтаўнік, гандляр рабамі, але his name was actually Вальдемар. То бок ніякі не Уладзімір, бо ён вікінг, таму Вальдемар. Не блызайце, калі ласка, з Волан-де-Мортам. Роўна як яго бацька, князь Святаслаў, конунг Свенельд, Ігар Інгвард, Вольга Хельга і гэтак далей. Гэта скандынаўская гісторыя, а не расійская. Ну і, канешне, ніякіх рускіх, украінцаў і беларусаў на той момант яшчэ няма. Бо нацыя – панятак, які нарадзіўся ў 19-20 стагоддзі. Уся пуцінская балалайка, любімае слово, дарэчы, балалайка нашага гістарычнага рэдактара, гэта проста маніпуляцыя. Для Лукашэнкі такі момант X
нам гэта цікавей. 17 верасня 1939 года, дзень нацыянальнага адзінства. Ці, як варыянт, 1944-45 гады, час вялікай перамогі. Але Снайдер больш звяртае ўвагу на менавіта 1939 год і шчодра троліць ужо Лукашэнку. Маўляў, як можна тапіць на кожным кроку, натуральна, якія вы антыфашысты, калі ваш дзень адзінства гісторыя пра саюз Гітлера і Сталіна. Як гэта агулам у плане логіцы магчыма? Снайдер выкарыстоўвае тэрмін «момант нявіннасці». Вось гэты момант для дыктатара тыпу самы лучшы дзень, калі яго народ абсалютна нявінны, чысты. І ўсе іншыя яго пасля пачынаюць крыўдзіць. І таму мы маем права рабіць усё, што хочам у адказ тут і цяпер. Ну, тыпу, у Беларусі ў 1939 годзе ўсё было зашыбіся. А пасля вайна і генацыд беларускага народу. І таму фашыстам, тым, каго ты так называеш уже сёння, захаду, апазіцыі, ну, усяму твайму народу, які супраць цябе, можна помсціць бясконца, любымі абсалютна метадамі. Але гісторыя так не працуе. Паводле Снайдера, гісторыя мае ўключаць несупярэчлівасць, таксама этыку. Ну і, канешне, яна прадугледжвае складанасць, розныя пласты, сюрпрызы і гэтак далей, гэтак далей. Калі ты прачытаў кніжку па гісторыі, а там няма сюрпрызаў і ніякіх супярэчлівасцей, ўсё атрымліваецца абсалютна як ты сам думаеш, гэта кепская кніжка. Папрасі, калі ласка, вернуць за яе грошы і купі сабе якую-небудзь іншую. Ну а для дыктатараў палітыка памяці тупа інструментальная. Гэта не пра мінулае, а пра тое, як ты гэтае мінулае пераказваеш, каб зручна было кіраваць менавіта сёння. Працягваю дзякаваць вам і заахвочваць да падтрымкі нашага канала. Ужо амаль 350 чалавекаў сталі фундатарамі «Загляне сонца». Мо гэта колькасць транзакцый, а не людзей, але ўсё роўна вельмі і вельмі шмат, і мы вельмі ганарымся гэтым паказчыкам. Мы ствараем альтэрнатыву дзяржаўнаму наратыву, які зусім завальваецца на ўсход. Хаця не ствараем, а проста падсвечваем адэкватны варыянт беларускай гісторыі ва ўсёй ейнай складанасці і супярэчлівасці. Калі вы не думаеце, што Беларусь распачалася ў 1939 годзе, дапамагчы нам можна праз крыпту, кропку супердзякуй і сервіс Buy Me Coffee. Усе адпаведныя спасылкі ў апісанні гэтага відоса. Давайце працягнем яго глядзець. Снайдер у сваёй лекцыі шмат кажа пра наш край яшчэ ў далелетапісныя часы, да нашай эры. І мы ўжо тады былі ўключаны ў еўрапейскую цывілізацыю. Зона кантактаў і еўрапейскіх інтарэсаў. Мы не некі там задворак Расіі. Усё гэта было, калі ніякай Расіі не існавала. Снайдер пачынае з грэкаў, з антычнага свету. І задае пытанне «How were the Greeks possible?» Тыпу, мы ж сабе уяўляем, што вось яны старажытныя Афіны. І там ходзяць чувакі, завёрнутыя ў прастынкі. Размаўляюць пра філасофію, хутчэй за ўсё. Недзе на фоне грае арфа і, магчыма, адбываюцца алімпійскія ігры. Але Афіны сталі магчымымі дзякуючы менавіта эканоміцы і палітыкі. Nothing only ever happens on your territory. Нічога не адбываецца толькі на вашай тэрыторыі. То бок, ніхто не жыве ў вакууме, калі вы не Амерыка, кажа Снайдер, і зал смяецца. Nothing only happens on your territory. Unless you're America, of course. Грэцыі не было б без zone of trading, адкуль ідзе збожжа, рабы, мёд, новыя веды. І гэта не толькі пры Чарнамор'і і Скіфія, але і вышэй на поўнач, то бок на нашай землі па Дняпру. Снайдер узгадвае археалагічныя находкі з паўднёвай Беларусі, грэцкія манеты нават 5 стагоддзя да нашай эры. Бо па Дняпры, як на ліфце ўверх-вниз каталіся і гандлявалі людзі. З нашага ж боку была ранняя балта-славянская супольнасць, якая асацыюецца з мілаградскай археалагічнай культурай. І ўсё гэта one big economy. Паводле Снайдера, уся грэцкая міфалогія, уключна з амазонкамі, была б немагчымая без гэтай зоны. Амазонкі, дарэчы, былі рэальнымі. Калі вы сумняецеся, дык 20% скіфскіх вайсковых пахаванняў жаночыя. Такія female warriors. Тут, канешне, дзякую вялікі прафесару, але ад сябе можам падкарэктаваць. Пра той перыяд вельмі мала чаго вядома. Калі казаць пра знаходкі манет, гэта ўсё ж 4-3-2 стагоддзя да нашай эры. Прычым не толькі паўднёвая Беларусь, але і Полачына ўжо. Манеты, Пталамеяў, нават фракійскія, але гэта ўсё часы пасля Александра Македонскага. Зрэшты, пра той перыяд нашы шаноўныя гісторыкі так нічога і не напісалі якаснага, путнага і цікавага. Таму гэта
не праблема менавіта Снайдера, а праблема, вялікая праблема нашай гістарычнай навукі. А вось пра што Снайдер не кажа ў лекцыі, дык гэта пра час вялікага перасялення народаў і пра готаў. Бо першае стагоддзе нашай эры сапраўдны час неверагоднага варушняку, калі нашы продкі сапраўды актыўна і галоўна масава ўключыліся ў еўрапейскія працэсы. Пасля Greek Globalization прыйшла Viking Globalization, то бок глобальны праект, які аб'ядноўвае вялізныя тэрыторыі. Прычым вікінгі былі круцейшыя за грэкаў, бо яны заплылі на ўсе кантыненты, апроч Антарктыды і Паўднёвай Амерыкі. Пры гэтым наш рэгіён Eastway быў для іх мегапрынцыповым для кантактаў менавіта з арабскай цывілізацыяй, найтопавейшай у свеце. І Візантыі ім быў патрэбны ўсходны шлях, а вузел таго шляху у нас Двіна і Дняпро. Ад арабаў вікінгаў было трэба дабрышча і срэбра, а ім яны везлі рабоў, футры, мёд, ну і ўсё гэта. Не дарма у старэйшай Эдзе, а гэта найбольшы корпус скандынаўскіх міфаў, сярод важных рэкаў адной з першай узгадваецца акурат Двіна. Пра ўсё гэта, між іншым, мы казалі ў выпуску «Гісторыі Беларусі» за 15 хвілін. Снайдер, падаецца, яго ўжо паглядзеў. Ці паглядзелі вы, калі не, калі ласка, паглядзіце. Але ўзнікае важнае пытанне. Why did the Vikings become so interesting? То бок, як гэтыя сумныя і нецікавыя рыбакі і грыбнікі, аматары мухамораў са Скандынавіі сталі такімі мегакрутымі. Зразумела, што дзякуючы кантактам. Самі дружыны вікінгаў гэта не толькі скандынавы па крыві. Гэта таксама балты, славяне, фіны. Усе, хто тут у нас на нашай тэрыторыі жыў. Тэрмін going Viking гэта як пайсці ў паход, гэта працэс. Нашы рэлігійныя ўяўленні тут таксама гралі ролю, бо балцкі перкунас, славянскі пярун, фінскі уко паўплывалі, напрыклад, на вобраз Тора. Урэшце і Одзін стаў такім, якім мы яго ведаем, богам авантураў, містыкі, паэзіі, удачы, дзякуючы нашаму ландшафту. Бо разам з людзьмі падарожнічаюць ідэі, а на той час іхныя багі. Скандынаўская міфалогія і традыцыі насычаліся ў тым ліку на нашай тэрыторыі. Таму атрымалася вельмі крута. А тая міфалогія дагэтуль жыве і ўплывае на свет. Дзякуй Марвелу. Конечно. Князь Святаслаў Свенальд быў найвялікшым з правадыроў вікінгаў, які засеў у Кіеве. Ягонае войска фінска-балцка-славяна-моўнае, якое ведуць, то бок афіцэры там, менавіта скандынавы. І яны адольваюць тысячы кіламетраў, агромістыя прасторы для сваіх рэйдаў. І вось яго сын Вальдэмар, які тыпу Владзімір, вырашае хрысціцца. І той, паводле хронікі, задае пытанне візантыйскаму кесару. Маўляў, why did Jesus hang himself from a tree? То бок, чаму Ісус павесіў сябе на дрэве? Вальдэмар, нагадваем, скандынаў, ведаў міф пра Одзіна, які павесіў сам сябе на дрэве жыцця. Ідрасль, яно называлось гэтае дрэва. І прынёс тым самым сябе ў ахвяру і так спазнаў мудрасць. То бок, разумееце, в чым прикол? Я не адразу зразумеў. Ісус на крыжы нагадываў Вальдэмару сюжэт яго роднай міфалогіі. Таму і было, магчыма, праз гэта было прынята рашэнне прыняць за тавталогію хрысціянства, а не там іслам ці юдаізм. Больш старажытныя рэчы сустрэліся з хрысціянствам, кажа Снайдер. Вальдэмару патрэбная была цэнтралізаваная дзяржава, таму ён і выбраў культ Одзіна з рэбрэндзінгам на Ісуса, адкінуўшы астатніе, каб не было ніякай канкурэнцыі. І ўсё. Гэта вельмі практычнае, рацыянальнае, тэхнічнае, калі хочаце, рашэнне. Яшчэ адна выснова. То бок, уся гэтая гісторыя з Русю, з Хростам, з князем Уладзімірам, а ні разу не расійская, а базава скандынаўская. І аповесць мінулых часоў зборнік скандынаўскіх сагаў, запісаных па царкоўна-славянскаму. І, прасці Господзі, Рурык, якога так любіць Пуцін, быў даклеены ў гэтую гісторыю пазней, калі маскавітам спатрэбілася генеалогія іхнага царскага роду. Бо мае ж быць нейкі там айцец-заснавальнік. То бок, калі выкінуць усю гэтую расійска-праваслаўную шалуху, застанецца гісторыя карпарацыі вікінгаў пад назвай Русь. Русь means Eastern Vikings, без аніякай расійшчыны. Мангольскае нашэсце. Снайдер, дарэчы, не кажа татара-мангольскае, толькі Mongols. 1241 год. Падзенне Кіева. Каперус. Татальны. Але пераемніцай гэтага, так бы мовіць, рускага свету, у добрым разуменні, зноў ж такі, стае менавіта ВКЛ. Яно працягвае традыцыю, таму 1253 год. Каранацыя Міндоўга. Розніца 12 гадоў паміж падзеямі. Русь не знікла, яна працягвала жыць у ВКЛ. Толькі што з новымі цэнтрамі. Наваградак, Вільня, Смаленск. А вось Масковія
Чисто тэхнічна. Мы не кажам не пра нейкі там эмацыйны рэч, не пра цяг Русі. Бо там было доўгае праўленне тых самых манголаў. Ты становішся лідарам у залежнасці ад таго, як добра збіраеш даніну. Зноў ж такі даніну для тых самых манголаў. Дзеці і дзеці дзяцей іхных лідараў раслі ў Сараі, сталіцы Арды. Там яны капіруюць звычаі і, галоўнае, адміністратыўную сістэму манголаў. Снайдер кажа, гэта не крытыка, гэта каб вы ведалі, што на гэта іншае. То бок, гэта проста іншы тып цывілізацыі, не еўрапейскі і не Русь. Кіраўнікі ВКЛ ад Ягайлы сталі каралямі Польшчы на пару стагоддзяў. Але ВКЛ захавала самастойнасць, сваё права, традыцыю, якое, нагадваем, выходзіла менавіта з той самай Русі. Ну, а руляць там вялікія арыстакратычныя сем'і, зноў ж такі Русі. Біблія перакладзеная з Карынам у 1517 годзе на беларускі варыянт царкоўна-славянскай мовы. Мы звычайна кажам старабеларуская мова. Законы таксама written in Slavic language. Паваротны момант 1569 год. Люблінская уня. Тут важна, што Польшча апанавала Украіну, але не Беларусь і не Літву. І так з'яўляецца лінія, якой не існавала дагэтуль паміж Беларусю і Украінай. У нас ВКЛ ва ўкраінцаў Польшча. Там нашы гістарычныя сцежкі разыходзяцца. І так было да канца 18 стагоддзя, да падзелу Рэчы Паспалітай. Далей пра расійскую імперію. Нацыянальнае адраджэнне ва ўсіх літоўцаў, украінцаў, палякаў, беларусаў прыпала на 19 стагоддзе. Але беларусы тут аказаліся ў найгоршым стане, бо ў выніку тых падзелаў палякі, літоўцы і украінцы мелі кавалкі тэрыторыі ў складзе Прусіі ці Аўстрыі. Там можна было займацца нацыянальнай працай абсалютна легальна. Там ствараліся хабы адраджэння, друкаваліся кнігі, ішлі працэсы, як, напрыклад, на Галічыне ва ўкраінцаў, у Кракаве і Познані ў палякаў, у Мемеле ў літоўцаў. А Беларусь уся была пад Расіяй. Таму, як кажа Снайдер, лепш быць падзеленым, чым праглынутым. Лепш жыць паасобку, чым разам у адной турэмнай камеры. У выніку наш адраджэнскі рух быў запознены і значна слабейшы. Гэта гісторыя менавіта пра абставіны, а не пра тое, чаму мы такія херовыя. І таму нашы эліты не толькі русіфікаваліся ў 19 стагоддзе, але і паланізаваліся. Польскасць была абсалютна даступнай. Снайдер нічога не кажа пра БНР, але кажа пра падзельнасць Беларусі ў 20-30 гады 20 стагоддзя паводле Рыжскага міру. І тут патавая сітуацыя, бо і ў Польшчы беларускі выручняк заціснуты ў клешча, і ў СССР. Трындзец, карацей, бо ў 30-ты знішчаны свет беларускай інтэлігенцыі. Што яшчэ стала ўдарам для беларусаў? Дык гэта страта Вільня. Без прэтэнзіяў на Вільні і без літвінізму. Бо калі ў палякаў была Варшава, у чэхаў Прага, у угорцаў Будапешт, дык Вільня, якая для беларусаў была цэнтрам сілы, хадзіла па руках. А пасля парашэння савецкіх уладаў перайшла Літве. Справядлівая ці несправядлівая тэма на асобную лекцыю. Кажам не мы, кажа цэлы Снайдер. Але так ці інакш беларусы згубілі свой цэнтр сілы. Дзякуючы 1939 году, які так любяць розныя там Гігіны і Дерманты, Беларусь стала першай на шляху інвазіі Гітлера. І найбольш пацярпела ў першы перыяд вайны. Ну і далей Халакост, спаленыя вёскі, вось усё гэтае не вельмі прыемнае. Але тут жа Снайдер зноў задаецца пытаннем, як пакт Молатава-Ріббентропа можа быць good, калі акурат ён да гэтага ўсяго прывёў. Бо без саюза Сталіна з Гітлерам у 1939-м нельга сабе ўявіць другую сусветную, такой, якой яна атрымалася. То бок, сам гэты пакт зрабіў далейшы кашмар магчымым. Тое, што зараз у Беларусі 17 верасня 1939 года тыпу свята, гэта злая іронія. Дык чаму ж атрымоўваецца так, што Лукашенка з Пуціным адмаўляюць мінулае з усімі складанасцямі, канфліктамі і наслаеннямі, ну і супярэчнасцямі. Адказ паводле Снайдера даволі празаічны. Каб выдаліць магчымасць будучыні са складанасцю і наслаеннямі, то бок адзіную опцыю будучыні, якая можа быць дэмакратычнай. З гэтай прычыны, з гэтай нагоды ўсё ў гісторыі мае быць проста, зразумела, чорна-бела, без рэфлексіі і без аніякай дыскусіі. Спрашчэнне, каб было прасцей падаўжаць сваю ўладу да бясконцасці, як ім здаецца. Кантроль над гісторыяй, кантроль над сучаснасцю і, што вельмі непрыемна, будучыні. Зноў жа, як ім, аўтакратам, здаецца. Што ж кажа Снайдер пра тую самую будучыню? Войны непрадказальныя. Людзі, якія іх пачынаюць, не абавязкова перамагаюць. Цалкам магчыма, Расія прайграе вайну ва Ўкраіне. І гэта значыць шанец для Беларусі. Дарэчы, у самым канцы размовы беларуска залу пытаецца, чаму ж нам, беларусам, так не пашчасціла, чаму, не ведаю, там Вітаўт не заклаў сваёй дынастіі і чаму у нас так усё сумна ў мінулым. Снайдер у адказ пасміхаецца. There is nothing in your past that you don't have that you need.
Карацей, усё у нас з гісторыі абсалютна окей. І ўсё патрэбнае дзеля будавання гонару і там спадчыны нейкай таксама ёсць. Мы ніяк не горшыя за іншых. За там аўстрыйцаў, напрыклад, бо лекцыю адбывалася ў Вені, у Аўстрыі. Таксама Снайдер заклікае Захад дапамагаць беларусам у выгнанні, развіваць гуманітарную сферу, гісторыю, літаратуру, філасофію, фінансаваць усё гэта. Гэта найлепшая інвестыцыя ў беларускі праект, а значыць і ў еўрапейскі кейс. Дарэчы, на той сустрэчы ў Вені былі прысутныя і прадстаўнікі еўрапейскага дып-корпусу. А ўсё гэта праходзіць на фоне місіі Келага і перамоваў. То бок, ключ да беларускага пытання і палітыкі ў прачытанні беларускай гісторыі ў тым ліку. Запомнім і яшчэ адну фразу прафесара. Свабода пачынаецца з гісторыі. Без уласнай гісторыі няма ідэнтычнасці, а без ідэнтычнасці няма супраціву. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Саму лекцыю вы можете глянуць у арыгінале па-ангельску і вярнуцца да нас у каменты, калі палічыце і зробіце меркаванне, што мы тут усё пераблыталі і неправильно все зразумелі. Welcome. У апісанні відоса усе патрэбныя спасылкі, калі хочаце нам дапамагчы. Я дзякую вам за прагляд і дзякую вам за донат. Ну і давайте беларусець разам.